Кукареку, байка Кондрата Крапивы. Вожак куриной чарады, фарсисты хоть не молоды. Такі быў зух, што рызыкі хапіла б і на двух. Як прадзеды яго спрадвеку, і ён штодзень галёкаў кукарэку. Перад світаннем, на цямочку, наседалі правёўшы ночку, ён звонкі голас падаваў, каб хто жывы ўставаў. І дзіва дзіўна, як па сігналу, усё навокал ажывала. Спявалі птушкі ў бары, тарахкалі ў калгасе трактары, на ферму да кароў спяшаліся даяркі, у рух прыходзіла сяло, і сонца, устаўшы з-за гары, дарыла першы промень яркі. Тут пеўню галаву прыйшло, што гэта ён такую мае ўладу, што без яго загаду і сонца б не ўзышло. Но хто б такому даў бы раду? Натхнённы думкаю такой, ён храбра вёў курэй награды, дзе грэблі цэлай талакой. Калі ж драпежнінскі атрад адной жа шуганулі з град, і цырымоніцца не сталі, а нават пугай адхвасталі. Ён гэтага не мог сцярпець і даў зарок: не буду болей пець. Ні досвіткам, ні днём, няхай жа ўсё спіць мёртвым сном. Пакуль я з годзік памаўчу, ох, я іх правучу. І сеў на седала вучыць. Мінае ноч, а ён маўчыць, змяняе золак цемру ноч. І спеў птушыны ўжо гучыць, а ён заплюшчыў вочы і маўчыць. Ужо і сонейка ўзышло, усё навокал ажыло, і злосць і дзіва недарэку. Ды як жа так, без кукарэку? Я раю бы любому чалавеку, які часамі рэй вядзе, і не ў курынай грамадзе не захапляцца ўласным кукарэку, калі ўсе ведаюць, напэўна, што сонца зыдзе і без пеўня.